Отця і Сина, і Духа Святого. Супокой вам. И с Духом Твоим. Ваша Екселенція, достойний арцибіскуп Тадевуш, чергова урачистасць у гонар святого Айца Піо у нашым касцёле і нашай парафіі. Мы вельмі рады вітаць у першую чаргу вас, як пастыра, як сведку веры і сведку жыцця. У лісце сваім на пачатак катэхетычнага навучальнага года 24-25 вы некалькі разоў успомнілі пра тое, як важна быць сведкам хрысціянскага жыцця і сведкам веры. Таму сёння для нас вы з'яўляецеся менавіта сведкам веры і сведкам хрысціянскага жыцця. І сапраўды так складваецца, я нават сам до канца не быў свядомы таго, але у хуткім часе вы будзеце адзначаць юбілей, вялікі юбілей, як думаю, што для большасці з нас. Это юбілей 35-годдзя біскупскай кансакрацыі, якую вы атрымалі з рук святога Яна Паўла II. Таму сёння менавіта можна сказаць, хіба я думаю, што мы распачынаем гэтае святкаванне ў гонар святога Айца Піо разам з вами, з вашым юбілеем. І дзякуем Богу за вас. Вітаю вельмі сардэчна таксама святароў, якія прыбылі на гэтую урачыстасць, ксяндза віцэ-дзекана Владзіміра, таксама ксяндза Паўла Эйсманта, ксяндза каноніка Сяргея Бараўнёва і ксяндза Юрыя Бараўнёва. Таксама усіх гасцей, якія прыбылі на гэтую урачыстасць, слухачоў Радыё Марыі, якія далучаюцца да нашага святкавання праз хвалі менавіта Радыё Марыя. І, дарагія, заахвочваю ўсіх нас сёння маліцца сапраўды з удзячнасцю Богу. З удзячнасцю Богу за вось тыя дары, якія Ён нам дае. За дары таксама вось сведчання жыцця розных людзей. Асабліва сёння дзякуем Богу вось за нашага госця і арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча. Я ў гэтай інтэнцыі малюся. Сёння таксама памятаем пра чарговага юбіляра біскупа Гродзенскай дыяцэзіі Александра Кашкевіча, які адзначае 75 год з дня нараджэння. Прасіў таксама памаліцца за яго наш ксёндз прэлат Эдмунд Даўгіловіч Навіцкі, які не можа быць сёння разам з намі. Таму вось таксама ахінаем іх нашай малітвай. Асаблівым чынам падчас гэтай святой імшы молімся таксама ў наступных інтэнцыях. Брат Владзіслаў моліцца за памерлага Яна ў другую гадавіну пасля смерці, за Ігнацыя, Альжбету і памерлых сям'і Лобач. Ксёндз Павел моліцца за памерлага Георгія у святой імшы пахавальнай. Вас, Эксцэленцыя, прашу памаліцца за нас усіх, за нашу парафію, тое, каб мы сапраўды таксама умелі быць сведкамі Хрыста ў сённяшнім свеце. Глубоко поважанные браты в святарстве, консекрованные особы, дорогие браты и сестры, так само все те, кто єднається разом з нами, дякуючи онлайн-трансляції этого набоженства праз Радіо Марія. На початку этой Евхаристии у гонор святого Пія, нашего опекуна, и парафия сегодня отзначает пост, сердечно всех вітаю. И дякую брату Андрею за запрошение на эту урочистость. Завсёды, коли проезжаешь праз Молодечно, так поглядиш на цей костьол і пам'ятаю, як це було початок, як це росте, і пригожей становиться все більше і більше. Ну, але так само, коли приходиш сюди, бачиш все більше людей. Це означає, що цей костьол будується не просто для того, щоб бути, упригожувати город Молодечно, але так само, щоб у його стінах будувати пригожих людей. Тих людей, які молоді духом,
Слово молодечне я не ведаю, корень його, але так здається, слово молодий, може треба так сказати, ось молодими духом, і каб усі були пригожими своєю душою, до цього нас закликає і сьогоднішній святий отець Піо, капуцин, якого ми сьогодні згадуємо, і з його допомогою, з його заступництвом молимо Бога о благословенні для кожного з нас, для костьола на наших територіях і так само для вашої парафії, ту святу імшу оферую в інтенції вас усіх, вашої парафії, щоб далі розвивалося так динамічно, як розвивається тепер, як ми це бачимо. Ну, так само брат Андрей тут вспомнив кілька юбілеїв, справді біскуп Кашкевич сьогодні відзначає юбілей 75-годдя. Ну, і також сталося, що в цьому році я відзначаю 35 років біскупського служення. Це, так сказати, біблійними термінами не юбілей, але кругла дата. Тому, молячись у всіх інтенціях, прошу так само помолитися і в моїй інтенції, щоб далі Бог благословив, щоб я мог далі виконувати ті завдання, які Божий провід складає на мої плечі, щоб Бог служить далі Богу, Костьолу і усім людям. З цими думками розпочнемо цю святу імшу і перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшу оферу. Сповідаюся Богу всемогутному. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам гріхи, привезе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі покой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе гріхи і свету, змилуйся над нами, який береш на себе гріхи і свету, прийми молення наше, який сядеш праворучайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалемо Отця. Амен. Молимся. Усемогутний вічний Боже, Ти святого Падре Піо одарив ласкою особливим чином поділять муку Твоєго Сина на крижі
и праз Его служение здійснив новые цудовные справы Твоей милосердности. Праз Его заступництво учини, как неспинно удельничаючи у терпении Христа, мы были счастливо приведены до хвалы у воскрешения. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан: «Нехай мудрий не хвалиться своєю мудростю, а моцний нехай не хвалиться своєю силою. Багатей нехай не хвалиться своїм багаттям. Той, хто хвалиться, нехай ось чим хвалиться, що ён розуміє і ведає мене, що я Пан, який здійсняє милосердність, суд і справедливість на землі, бо ў гэтым маё уподобання, каже Пан». Гэта Слово Божие. Пане мой Боже, Ты мое добро. Пане мой Боже, Ты мое добро. Захавай мяне, Боже, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану, Ты мой Пан. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Пане мой Боже, Ты маё добро. Благословлю Пана, які дае мне параду, бо і ноччу вучить мяне маё сэрца. Пана я маю заўсёды перад вачыма, і ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Пане мой Боже, Ты маё добро. Ты дорогу жыцця мне покажаш, полнота радости перад Тобою. Вечное счастье праворуч Тебе. Пане мой Боже, Ты моё добро. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, няхай я не буду хвалиться нічым, акрамя крыжа нашага Пана Езуса Христа, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо ні абразанне нічога не значыць, ні адсутнасць абразання, але толькі новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраілем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на целе сваім раны Езуса. Ласка нашага Пана Езуса Христа з духам вашым, браты. Амен. Гэта Слово Божие.
Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный Ты, Отче, под небо и земли, бо Ты открыл таємниці володарства детям. Аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Слава Тебе, Пане. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твая добрая воля. Усё перададзена мне айцом маім, і ніхто не ведае сына апроч айца, і ніхто не ведае айца апроч сына і таго, каму сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне, усе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых. Бо ярмо маё любае, і цяжар мой лёгкі». Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Глибоко поважані брати і сестри, удзельники сьогоднішньої відпустової святої мши. Як ми вже згадували на початку сьогоднішньої Евхаристії, сьогодні Костьол відзначає свята Святого Піо. Чоловіка-легенда, чоловіка, якого можна назвати героєм сучасності. Святого, який з'являється, може, найбільш популярним з сучасних святих. І його життя овеяно різними легендами. Його можна було бачити одночасово у різних місцях. Це означає, що він мав дар білекації. І він так само підіймався вверх. Це означає, що чинив нечто таке, що супротстоїть законам фізики, законам гравітації. Бо, як добре відаємо, коли ми підіймемо який предмет вверх і пустимо його, то він падає на землю, бо закон Ньютона діє. А часами для его не дейничал. Это была великая Божья ласка, дадзенная ему, не каждому такая ласка дается. Поднимемся мы, и сегодня один святар расповедал, что, на жаль, один з наших святаров, ну, з наших, з іншої дієцезії, з Пінської дієцезії, десь упав так, бо ремонт костьола робив, ну і поламав ногу, видається. Так само в этой левітації його дару такого не було. А у этого святого Пія такий дар був. І він так само мав дар бачити душі людей, бачити їх гріхи і підказати чоловіку, який сповідається, що ти там щось забився, що ти щось ще не сказав, що вельми так само важливо для очищення душі чоловіка.
Ён меў таксама дар прароцтва яшчэ у 47 годзе. Ён прадказаў маладому святару, каралю Вайтыле, што ён будзе выбраны папам, і гэта сталася пасля 40 гадоў. Хто мог гэта ведаць? Напэўна, гэта вялікая ласка, якую яму даў Бог. Яго таксама называюць вязнем канфесіяналу, бо ён шмат часу праводзіў у канфесіянале. Яго таксама называюць тым, які прысвяціў сабе сваё жыццё адарацыі найсвяцейшага сакраменту, калі ў яго чалавекам адарацыйным, калі яго пыталіся, дзе цябе можна знайсці, ён казаў перад найсвяцейшымі дарамі, перад найсвяцейшым сакраментам. Ён быў чалавекам, які ў сваім жыцці, дзякуючы гэтым стыгматам, якія ў яго былі, ён як бы наследаваў Езуса Хрыста, яго цярпенні. І ў гэтым годзе сённяшняя урачыстасць мы адзначаем у год 800-годзевага юбілея з'яўлення яго першых стыгматаў. Гэта таксама, напэўна, яму балюча гэта было, але гэта таксама вялікая ласка дадзеная таго, што ён прысвяціў ўсё сваё жыццё Езусу і хацеў яго імітаваць, хацеў жыць Езусам. Ён як быццам сваім жыццём паўтарыў словы святога апостола Паўла: для мяне жыццё – гэта Езус Христос. І нічога іншага не хачу бачыць, як толькі Езуса Христа укрыжаванага, бо сваім крыжом ён збавіў чалавецтва, а я таксама, як святар, як законнік, пасланы, каб весці гэтую справу збаўлення далей. Наш святы нарадзіўся ў беднай, але вельмі багабойнай шматдзетнай сям'і. Яны мелі звычай, калі толькі дазвалялі гэта магчымасці, штодзённа прымаць удзел у святой імшы, часта спавядацца, часта прымаць святую камунію. Вечарам збіраліся на супольную малітву, на малітву ружанца. Выхаваны ў такіх абставінах, ён любіў Бога, любіў бліжняга, але любіў касцёл. І прысвяціў сваё жыццё служэння касцёлу ў харызме святого Францішка. Яго можна назваць духоўным сынам гэтага вялікага святого Францішка. І паступіў у ордэн капуцынаў, і потым усё сваё жыццё працаваў на карысць людзей, для карысць касцёла. Мне давялося быць у тым месцы, дзе ён быў, Сан-Джованні Ротондо, і памаліцца ў гэтым касцёле, дзе ён быў, пабыць у гэтым кляштары. І сапраўды, калі тады ўваходзіш, то адчуваецца такі нейкі дух малітвы. Гэта яго спадчына, малітоўная спадчына, яго цярпенне і яго прысвячэнне сябе Богу, ахвяра таксама праз гэтыя стыгматы, і ахвяра таго, што днямі і начамі сядзеў у канфесіянале, спавядаў людзей, яднаў іх з Богам, яны адчуваюцца там. З гэтага месца чалавек выходзіць зусім іншым, адноўленым. І таму, напэўна, мы таксама, прыходзячы на сённяшняе свята, прыйшлі не проста так, каб, добра, бо свята, бо то адпуст, бо то біскуп прыедзе, пойдзем, сходзім. Гэта ўсё добра, але гэта недастаткова. Мы павінны імкнуцца да змены сваіх сэрцаў, да таго, чаго ён заклікаў, як быццам паўтараючы словы Езуса Христа: навяртайцеся і верце ў Евангелие. Калі мы падыходзім да нейкага магазина, ці, можа, да нейкага офіса, вельмі часта можам прачытаць наступныя словы: рэжым работы, рэжым працы, ад такой гадзіны да такой гадзіны. У святого Пія быў таксама свой рэжым яго жыцця, яго графік, яго рэгула. І гэтая рэгула была даволі суровай. Вядома, што як святар кожны дзень святая імша. Таксама, як законнік і святар, разважанне духоўнае кожны дзень, але таксама шмат часу перад найсвяцейшымі дарамі, перад найсвяцейшым сакраментам, як я ўжо узгадваў. Кожны тыдзень споведь, шмат іншай малітвы, брэвіяры і іншыя святарскія малітвы, і, вядома, святы ружанец. Напэўна, для сучаснага чалавека 21 стагоддзя, калі чуе пра такі рытм жыцця, пра такую рэгулу жыцця гэтага святога, чалавек скажа: не, гэта не для мяне, я не маю часу на гэта. Мы цяпер жывём у часах, калі маем хуткія самалёты, хуткія цягнікі, хуткія аўтамабілі, інтэрнэт з вялікай
глобус земнога з усього свету зрабіў маленькую вёску. Мы імгненна ведаем, што дзесьці штосьці сталася у адной краіне, ці ў другой краіне, ці ў нашай краіне і гэтак далей. Здаецца, што ўсё павінна нам дапамагаць у жыцці, аднак кажам, няма часу. Ну, ўсё маем час, але не маем часу на малітву. Не маем часу у нядзелю прыйсці на святую імшу, не маем часу памаліцца, не маем часу прыйсці на споведь, не маем часу прыйсці на адарацыю найсвяцейшых сакраментаў. Гэтую літанію гэтых паталогій, духоўных паталогій сучаснага чалавека, сучаснага свету можна вылічаць без канца. Яна вельмі, вельмі доўгая. Але гэта нагадвае аб тыя хібы, з якімі мы жывём. І маем часу на ўсё, але не маем часу слухаць Бога. А Бог прамаўляе да нас. Прамаўляе пра сваё слова, якое заўсёды актуальнае і заўсёды дзейснае. Слова, якое можа змяніць лёс чалавека. Паглядзім на слова, якое Езус сказаў для галілейскіх рыбакоў. «Ідзіце за мною, я ўчыню з вас рыбакоў душаў людскіх». Яны былі рыбакамі, яны ведалі, калі будзе ўлоў рыбы, яны ведалі, якое будзе надвор'е і гэтак далей. Але каб быць тымі, хто будзе будаваць касцёл, каб быць тымі, хто будзе абвяшчаць Евангелие збаўлення, каб быць тымі, хто будзе дзейнічаць ад імя Езуса Христа, напэўна, ні аднаму з іх у голову нават гэта не прыйшло, але Бог гэта ўчыніў. Учыніў пра сваё слова, паклікаў іх і даў ім ласку. Калі Бог кагосьці кліча, той дае яму адпаведную ласку. На жаль, сучасны чалавек не мае на гэта часу. Кажа, я не маю часу слухаць Бога. Слухаць Бога. І сёння мы ведаем, што ў часы ваяўнічага атэізму вельмі складана было мець рэлігійную кнігу, складана было мець Біблію. Калісьці хтосьці меў, то пазычаў іншаму, бо хтосьці хацеў пачытаць. Сёння гэтага поўна. І сёння нават, калі прыйдзеш да кагосьці ў госці, чалавек хваліцца, вось паглядзі ў мне, якая Біблія. У дарагім аплёце, ўсё это прыгожа, цеснёны залатымі літарамі, гэтак далей. Прыгожа, але ці ты, чалавек, яе адкрываеш? Ці ты яе чытаеш? Ці ты стараешся жыць паводле яе? Некалькі дзён таму папа Францішак сказаў вельмі прыгожыя словы. Чалавек, заглядай у Біблію так часта, як ты заглядаеш у смартфон. Куды мы найбольш заглядаем сёння? Усталі ў смартфон, ідзем на работу ў смартфон, на рабоце перапынак смартфон, сели ў аўтобус смартфон, сели ў метро смартфон. Ну, такое жыццё вось. А Біблія, а іншыя рэлігійныя кнігі, якіх так шмат сёння ёсць. Напэўна, можа быць і больш яшчэ, але яны ёсць ужо, мы з імі з гэтага не карыстаемся. А Бог прамаўляе да нас. Бог да нас прамаўляе. Мы кажам, што ў Беларусі шмат людзей, кажу, што яны веруючыя, хаця іх адсотак падае. Але ці гэта вера сапраўдная? Ці гэта вера часамі не такая, якую можна назваць толькі модай такой? Бо адпуст у Буцлаве, трэба паехаць, як жа ж не паехаць? Усе едуць, я паеду. Сёння адпуст тут, пайду. І гэтак далей. Але ці гэта вера аўтэнтычная, ці сапраўды мы прыходзім сюды, каб паглядзець на сваё сэрца, каб пачуць сапраўды тое, што Бог хоча ад нас, каб пачуць гэтае слова і жыць гэтым словам, і быць потым сведкам свайго хрысціянства. Бог таксама прамаўляе да нас праз падзеі, якія ў свеце, у нашай грамадстве, у нашых сем'ях. Гэтыя падзеі — гэта таксама не проста так, якісьці там голас радыё, тэлебачання і гэтак далей, які можа нічога з сабой духоўнага не нясе. Нясе шмат духоўнага. Бо бачым, што сталася нешта недобрае для чалавека, нейкае няшчасце, мы вельмі хутка яго асуджаем. Бо гэта быў п'яніца, гэта быў наркаман, гэта быў распуснік і гэтак далей, то Бог яго пакараў. Мы таксама молімся, вельмі часта молімся ў малітве вернікаў за навяртанне грэшнікаў. Але забываемся аб тым, што мы таксама грэшнікі. Забываемся аб тым, што мы павінны маліцца таксама і навяртання нас саміх. Святы апостол Ян кажа, што той, хто цвердзіць, што ён без граху, ён абманывае самога сябе. Кожны з нас грэшнік. Зачынім памяшканне, нікога там няма, ніхто там не жыве. Прыйдзем у гэтае памяшканне за тыдзень, калі стол паліраваны, то будзем пальцам пісаць па стале.
пыл сеў, такі самы пыл сядае на нашы душы. Больш таго, гэты грэх можа з малога перайсці на вялікі, з лёгкага граху на смяротны грэх. Мы нават гэтага не заўважым. Адна гісторыя распавядае, як бацька ішоў з сынам па лесе, ну і кажа для сына: такое маленькае дрэўца расце, вырвы гэтае дрэўца. Пацягнуў, вырваў. Трохі большае дрэўца вырвеш, вырваў, трэцяе вырваў, а далей не магу. Так само і маленькі грэх, але ён становіцца ўсё большым і большым, большым і большым. І што мы будзем рабіць? Трэба памятаць, што д'ябал ніколі не адпускае нас. Тое, што мы пахрышчаныя, гэта не азначае, што мы без грахоў. Памятаю, калі быў абраны папа Францішак, можа месяц пасля гэтага я быў у Рыме, і была агульная аўдыенцыя. Ну і папа тады сказаў словы, якія, ну так сказаць, у сэрца прайшлі да кожнага, напэўна, хто быў на гэтай аўдыенцыі. І ён кажа: ты грэшнік, ты законнік, законніца, вы грэшнікі, ты святар грэшнік, ты біскуп грэшнік, ты кардынал грэшнік. Я, папа, грэшнік. Трэба прызнаць, трэба стаць перад люстэркам Божага закону. Да гэтага заклікае нас сённяшні святы Піў. Д'ябал не перастае нас спакушаць, і нам здаецца, што мы моцныя, што мы можам сёння ў сучасным свеце абараніцца. Без Божай ласкі не абаронімся. А ён усё новыя і новыя спосабы спакушэнняў прыдумвае. Такая гісторыя распавядае, што Люцыфер, галоўны д'ябал, як кажам, хоча паслаць кагосьці на землю спакушаць людзей. Ну, ёсць 3 кандыдаты. Ну, як ты будзеш спакушаць людзей? Я буду казаць, што Бога няма, што это ўсё святары выдумалі, касцёл выдумаў, Бога якога няма. Другі: я буду казаць, што няма ні неба, ні пекла, нічога, жыві чалавек як хочаш, бяры ад жыцця ўсё, бо жыццё толькі адно. А трэці кажа: я буду казаць, што Бог ёсць. Я буду казаць, што ёсць неба. Я буду казаць, што ёсць пекла. Я буду казаць, што трэба навяртацца. Але не сёння, заўтра. Заўтра. Той, хто ведае гішпанскую мову, альбо быў у Гішпаніі, там іх вельмі часта кажуць: маньяна, заўтра, маньяна. Вельмі часта адказваюць: маньяна. Калі зробіш заўтра? Маньяна, маньяна. Заўтра, заўтра. Заўтра это азначае ніколі. Заўтра распачынаецца сёння. І сёння ж да гэтага нас заклікае таксама сённяшні святы. Бог прамаўляе да нас праз гісторыі таксама і святых людзей, як яны навяртуліся, як яны пачулі гэтае Божае Слова, якое іх перамяняе. Возьмем святога Аўгусціна. Столькі гадоў ён вёў жыццё грэшнае. Ну, але чытаючы святую кнігу, сказаў сабе: Аўгусцін, калі іншыя маглі стаць святымі, ці ты не можаш стаць святым? І ён стаў. І сёння касцёл ганарыцца святым, вялікім філосафам, вялікім тэолагам. Таксама і мы можам стаць святымі. Другі Ватыканскі сабор вучыцца паўсюдным пакліканні да святасці. Не толькі біскупы, не толькі папы, не толькі святары, не толькі законнікі, але кожны чалавек можа стаць святым. І акурат нам аб гэтым нагадвае і святы айцец Піво. Як вязень канфесіяналу, ён сёння стаіць перад намі і пытаецца нас: а якім ты чалавек з'яўляешся? І прадставім сабе, што ён прыйшоў бы сюды, стаў бы каля алтара і паглядзеў бы на кожнага з нас. Якім бы ён нас убачыў? Тымі, якія з чыстым сэрцам сюды прыйшлі, з чыстымі намерамі, якія хочуць сапраўды жыць сапраўдным хрысціянскім жыццём, ці, можа, толькі, мода такая, як я ўжо казаў. Можа, бо так усе робяць, бо так сусед робіць, бо так суседка робіць. Пойдзем, пашлі. Можа, які фестываль такі тут, паглядзім, ці штосьці гэта. Гэта вельмі часта так бывае. Памятаю, калі быў у Рыме, спяшаемся да папы, і так гэта вельмі хутка. Ідзём у сутанах, як вядома. І такі святар, які працаваў у Рыме, кажа: я тут ведаю карацейшы шлях трошкі, так мы хуценька ідзем. Я чую нейкі такі чалавек ззаду, кажа: wait a minute, зачакайце на ангельскай мове. Я говорю: а чого ви хочете? А де гэты тэатр, где это прадстаўленне будзе? Якое, кажу, прадстаўленне? То вы ж, кажа, адзетыя так, як не ўсе, кажа. Напэўна, артысты нейкія ідуць. Вельмі часта мы таксама прадстаўляем, можа, святара ці законніка, законніцу, касцёл, што гэта нейкі, прыйдзем у тэатр, не ў тэатры ці.
а ідзем, каб спаткацца з Богом, ідзем, каб перамяніць нашу душу. Як я ўжо казаў, мы молімся часта за навяртанне грэшнікаў, ці молімся аб сябе. Можа, вельмі кажа, я нармальны? Чого я маю моліцца за навяртанне? Нікога не забіў, нічога не ўкраў, ні штосьці дрэннага яшчэ не зрабіў. Чого я маю навяртацца? Кожны з нас грэшны, кожны павінен гэта чыніць. І таму трэба яшчэ раз звярнуцца да святого апекуна, да святого Піо, таго, які мог паглядзець у душу чалавека, які бачыў гэтую душу, які бачыў гэтыя грахі. І таму сёння, дарагія браты і сёстры, папросім яго, святы наш апекуне, стань сёння перад намі, стань перад нашим народом і скажы, якая духовная хвароба у нас, чым мы хварэем, які грэх у нас, каб мы яго вызналі, каб мы ачысціліся з яго і каб гэтым самым будавалі на гэтай зямлі цывілізацыю любові, цывілізацыю жыцця. І потым у вечнасці прыйшлі ў радасць неба і занялі там месца побач нашага нябеснага апекуна, святого айца Піо. Амен. Про заступництво святого Пія з Петрельчини, святара, узнесем до Бога наши супольные молитвы. Молимся за святы касцёл, каб Бог адарыў яго людзьмі, адданымі ў служэнні Богу. Цябе Молимся за святароў, каб яны, разумеючы адказнасць свайго пасланніцтва, ахвярна служылі Богу і людзям. Молимся за прысутнага сярод нас арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча у 35-ю гадавіну біскупскай кансекрацыі, аб Божым бласлаўленні, патрэбных ласках, дары здароўя і заступніцтве святога айца Піо. Молимся за церпящых і хворых, каб яны, зразумеўшы сэнс сваіх пакутаў, мужна неслі свой штодзённы крыж. Молимся о Божым бласлаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, а таксама аб ласцы навяртання для Вадзіма. Молимся за тых, каго Бог паклікаў да вечнасці, каб яны, ачышчаныя ад грахоў, атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця. Молимся об жыцці вечным для Яна у другую гадавіну па смерці, Ігнацыя, Альжбеты, памерлых з сям'і Лобач, а таксама за памерлага Георгія. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы чэрпалі радасць з таямніцаў адкуплення. Kyrie, Kyrie,
Боже, прими молитвы Твоего Костела и про заступництво святого Пия с Петрельчини, учеников Твоего володарства, запановало в наших сердцах. През Христа, Пана нашего. Пане, приносим Тебе свечку, символ нашей веры, якую Ты запалил у нас. Нехай полымя Твоей любови завсёды горить у наших сердцах. Пане, приносим Тебе Библию, обуди у нас любовь до Твоего Слова, якое Ты покинул нам у Святым Писании. Нехай оно освещая наше сердце и допомагая нам любить ближних. Пане, приносим Тебе крыш, символ нашей крухости и слабости, да поможи нам у штодзённой борьбе. Пане, приносим Тебе фиолетовую стулу, нехай заступница святого Айца Пива, да помогая кожному человеку переживать споведь широ и без боязни. Пане, приносим Тебе кветки, як вырос любовью до Марии. Нехай наша штодзённая молитва праз яе заступніцтва будзе прославление Бога и Яго володарства. Приносим Тебе, Пане, хлеб и вино, якія праз хвилину стануть телом и кровью Иисуса Христа. Открый нас на принятие Божией ласки. Боже,
Молитесь, брати і сестри, ко мою вашу охвяру прийняв Бог Отець Всемогутній. Ласкавый Боже, прими дары, які ми принесли на Твой алтар, в день вспомину святого Пио, разгетуй святую охвяру, отпусти нам грехи и веди нас до небесной славы, раз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з духом Твоїм, Ого гору серцеги, подякуєм Пану Богу нашому. За правды годного и справедливо, слушно и збагавенно, как мы завсюди и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный, вечный и Боже, раз Христа Пана нашего, мы с радостью отдаем пошану святому Пио, якого Ты дал для нас, як пастиря Твоего народа. Прикладом Його побожного життя Ти нас узмацняєш, Його словами нас повучаєш, праз Його заступництво отуляєш нас Твоєю опекой. Тому з анgelами і з усіми святими мы прославляем Тебе разом с ними ускликаючи. святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сопруди Боже, Ты святый, крениця всякой святости, тому просим Тебе, освяти эти дары, росою Духа Твоего, кабы они сталися для нас телом и кривёю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдав себе на муки, взяв хлеб, и подяку Тебе складаючи, ламав, и раздавав своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля отпущення грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таємниця веры. Успоминаючи смерті з мертвих повстання Твоєго Сина, охвяруєм Тобі, Пане, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, присутным тут бискупом Тадевушем и усім духовенством.
Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Ябраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і прославлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесного, як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але спал нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Супокой погана, нехай завсёди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, востой, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную.
святыми, Бог могутный и ласкавый, над землей и небом слынет необтяжность Твоей славы, и апостолы и мучни, хор пророков полных хвалы, зими мучеников лучность отдают Тебе пошану, услугучных воинется, а усей земли довкола. Тебе хвала з наших серцев, спев святых Твоего костела, Сына с Духом сутешения, величайца промнистай, прославляем все створение, Володар хвалы Ты, Христе, развяки учить неспынно, спев, что славит Твои справы, а не от усих провинов, заховать нас будь ласкавы, как же выбавить свет целый, раз свои святые раны, Сына и Царства вечных тела, Ты принял во лоне Панны, зруйновал Ты брамы смерти, на крыжі й вирвав джала, как для всех, кто в Тебе верит, радость вечная засяла, праворучайся у славе, трон Твой збавца наш одиный, прийдеш снова тулю яве, обсудить людские чины, грешным Ты не дай загинуть, пусть нам збавцам не судьёю, и обмый нас от провинов, дорогой своей кровью, со святыми в бляску моцы, заховай Твоих обраны, а не збав народ Твой просим, благослов Твоих подданных, шляхом насвяти бессвечным, у небесный Иерусалим, Тебе Володар вечный, мы что темно прославляем, не покинь же своего люду, Божа мест Твоей опеки, Пану веруных не буду, осоромлены навеки, Пану веруных не буду, осоромлены навеки. Молимся. О всемогутный Боже, в день святого Пия Ты усмацнил нас на святой гостине, обнови умацуй наши духовные силы, как мы заховали непорушным дар веры и шли шляхом збавления, раз Христа Пана нашего. Ваша Екселенція, поважаний арцибіскуп Тадевуш, дякуємо за вашу пасторську послугу
за вашу присутнасць на сённяшняй урачыстасці. Дзякуем за ваш клопат і дабрыню, якія дорыце нам кожны раз, калі наведваеце наш касцёл. Выказваем вялікую ўдзячнасць за цёплую усмешку, поўную дабрыні і любові, за усмешку, якая адлюстроўвае самую глыбіню вашага сэрца. Дзякуем за вашу малітву і за ваш прыклад, якім вы прыцягваеце касцёл у Беларусі і нашу архідыяцэзію. Няхай святы Айцец Піо выпрошвае у Бога ласку здароўя і моцы, і няхай Дух Святы вядзе і ахоўвае вас. Віншуем вас з 35-годдзем кансекрацыі біскупскай. Яшчэ на хвіліначку прысядзьце. Ваша эксцэленцыя, гэтыя апладысменты гавораць самі за сябе. І сапраўды мы маем гонар разам з вамі распачаць святкаваць гэтую круглую дату, як вы сказалі, не юбілей, але круглую дату. Але думаю, што ёсць сярод нас шмат тых, хто яшчэ да гэтай круглай даты не дажыў. І 35 год гэта сапраўды сур'ёзны адрэзак часу. І няхай Бог вам благаслаўляе на гэтым шляху. Сапраўды, гэты шлях, які вы прайшлі па гісторыі нашай краіны, гэта неверагодны шлях. І тое, што праз вашы рукі Бог здзейсніў для касцёла ў Беларусі, сапраўды гэта вельмі вялікія ласкі. І сапраўды, калі паглядзець на гэтую гісторыю, вы з'яўляецеся першым біскупам тут у Беларусі пасля савецкага рэжыму. І гэта гісторыя таксама і не толькі ваша, але і наша гісторыя, таму што мы пастаянна, як вернікі, як парафіі, як кожны асабіста разам з вамі ў гэтым будаванні касцёла. Таму няхай Бог вам за гэта адудзячыць праз благаслаўленне таксама святога Айца Піо, які сёння пытаецца вашымі словамі кожнага з нас, з чым ты сюды прыйшоў. І сапраўды няхай адказ наш на гэтае пытанне, якое вы паставілі, няхай будзе сапраўды адказам нашае чыстае сэрца, поўнай удзячнасці Богу за тыя ласкі, якія нам дае. Таму яшчэ раз вам дзякуй за вашу прысутнасць. Віншуем вас з надыходзячым святам. Яшчэ скажу такую рэч, што ксёндз Павел тут інструктировал мяне пра тое, пра кнігі, якія мы маем магчымасць таксама набыць сёння. Гісторыя, а значыць таксама тыя пропаведзі, якія ваша эксцэленцыя вы калісьці прамовілі ў розныя этапы вашага жыцця тут у Беларусі, не толькі. І ксёндз Павел сказаў, што гэта сапраўды гістарычныя рэчы і выданне лімітаванае, але перад тым, як я сабраўся пра гэта распавесці, то ўжо кніг няма. Амаль што, да, там ужо некалькі трошкі засталося. Але калі хтосьці яшчэ не набыў, то можна гэта зрабіць пасля святой імшы. Думаю, што прыйдзецца вам, эксцэленцыя, да нас яшчэ прыехаць, каб яшчэ прывезці гэтых кніг. А сапраўды, я яшчэ са свайго вопыту скажу, калісьці я ксяндза арцыбіскупа запытаўся,
Ён заўсёды гаворыць шмат прыкладаў. Я калісьці запытаўся, адкуль вы іх бярыце, вы дзесьці іх чытаеце ці яшчэ нешта. А ксёндз архібіскуп махнуў рукой і кажа: слухай, зараз ужо не шмат, калі я быў студэнтам, вось тады было шмат. Вось таму дзякую вам таксама за ваш аптымізм, за гэтыя словы, якія заўсёды могуць суцешыць і таксама быць вось такім момантам радасці для кожнага хрысціяніна. Таму, хто яшчэ не паспеў, то пасля імшы можна вось гэтую эксцэленцыя расказваў пра смартфон, пра Біблію. Гэта вось таксама Біблія, якая упрыгожана таксама вашымі прыкладамі. Дзякуй вам яшчэ раз. Дарагія, дзякуй святарам, якія прысутнічалі на гэтай Еўхарыстыі. Так сёння выпала, што нашага пробашча брата Ігара няма. Вось ён не хворы, ён здаровы. Вось, але зараз ён у мінулую суботу быў на першых шлюбах нашага брата Артёма Кейзіка. Вось у Польшчы зараз у наступную суботу, вось што будзе, ён таксама будзе на урачыстасці пасвячэння дыяканату у Барі нашага таксама брата дыякана Сергея Гусара. Вось таму я не ўзурпаваў абсалютна ягоныя абавязкі, толькі дастойна замяняю. Вось, дзякуй вялікі таксама нашаму хору, літургічнай службе алтара. Дзякуй вялікі сёстрам нашым за тое, што мы тут у касцёле заўсёды можам адчуваць сябе утульна. Вось, і дзякуй усім вам за тое, што вы былі разам, за тое, што моліцеся, заўсёды памятаеце і гасцям, і мясцовым нашым парафіянам, і тым, хто далучаецца да нас праз YouTube-канал і праз Радыё Марыя. Эксцэленцыя, просім вас аб благаслаўленні. Можно трохи еще присесть, долго говорить не буду, каб потом не казали, что бискуп так целебрует святую имшу, что самая головная частка, самая долгая частка поміж коммунией и благословлением. Наперш хотел бы на заканчэнне гэтага урачыстага набажэнства падзякаваць Пану Богу, які дазваляе нам чарговы раз святкаваць, успамінаць гэтага вялікага святога, як я ўжо казаў, можа найбольш папулярнага сучаснага святога, культ якога развіваецца вельмі моцна. Пакуль што, на жаль, у Беларусі адзін касцёл існуе, але ўжо ў Гродзенскай дыяцэзіі зарэгістравана парафія святого Пія, і таксама ўжо стараюцца атрымаць дазвол, каб таксама быў выбудаваны гэты касцёл. Напэўна, вашай прысутнасці тое, што транслацыя ёсць па Радыё Марія, дапамогуць яшчэ развіццю гэтага культу, бо нам патрэбная дапамога святых. Святы — гэта чалавек не толькі свайго часу, але ён трохі выжэй свайго часу. Ён пераходзіць гэтыя, перамагае гэтыя выклікі, становіцца выжэй гэтых выклікаў. І, як бачым, гэта учыніў сваім святым жыццём, а таксама дапамогай людзям, каб сталі на шлях Божага жыцця святы Піо. Дзякую яшчэ раз для брата Андрэя, які мяне запрасіў на сённяшняе набажэнства. Дзякую ўсім святарам, якія канцэлебравалі са мной гэтую святую імшу, таксама для міністрантаў. Тут едзеш у Маладзечны, едзеш у вашу парафію, хто добра ведае, што літургія будзе на высокім узроўні. Гэта не проста так робіцца, бо кажуць, чым розніца літургіста ад тэрарыста. З адным і з другім блага, але з тэрарыстам яшчэ можна гутарыць, можна спорыць, а з літургістам не. Яны добра ведаюць свае функцыі. Гэта шчыра дзякую для хору, які нам дапамагаў, магліць таксама для ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, за тое, што у такі працоўны дзень таксама вечарам вас сабралася так шмат. Отец Андрей успамінаў пра кнігі, ўжо стары стаў, трэба пісаць кнігі. Таксама шмат інтэрв'ю розных, і недаўна атрымаў таксама такі пытанне такое, такі доўгае пытанне, шмат прыслоў адзін чалавек, адказаць на іх. І адно пытанне такое было даволі складанае.
Вось. Але сёння мне прыйшла думка, акурат успомніў нешта падчас гэтага набажэнства, як ішлі працэсія з дарамі, як ішла, і адзін чалавек нёс стулу. І я успомніў сваю кансакрацыю, якая адбывалася ў Рыме 35 гадоў таму. Трэба рэкалекцыі адбыць. Ну, тут не было біскупа, не было каму, хто кансакруе, але эта кансакрацыя адбывалася ў Рыме. І рэкалекцыі вёў для мяне капуцын. Пацифік Дидич, який потім став біскупом у Драгічині. Ну і, вядома, рэкалекцыі без споведзі, гэта таксама не рэкалекцыі. І ён тады кажа, я возьму столу, падре Піо. Ён яшчэ не быў тады святым, але ўжо культ яго развіваўся. І сёння, калі працэсія гэта ішла, стулу хтось нясе, чалавек нёс стулу гэтую. Думаю, добра, цяпер добра для мяне будзе адказ зрабіць таксама і для гэтага журналіста, які мне напісаў гэтыя пытанні. Пытаецца, як я звязаны з гэтым Піо, з падре Піо. Вядома, цяпер я больш ведаю, але тады 35 гадоў, што я там чуў пра яго. Хто з нас чуў пра яго? Гэта былі савецкія часы, ён яшчэ не быў ні беатыфікаваны, ні кананізаваны і так далей. Але гэтая стула, таму шчырая дзякуй за гэтую стулу, ну, заўсёды, з якімі вы прыйшлі за ваши молитвы, але таксама за гэтую стулу. І няхай стула припоминае нам наш абавязак памятаць аб тым, што мы можам толькі на споведзі змыць свае грахі. Старэйшыя людзі, можа, напэўна, памятаюць, што калі трэба было хадзіць на сенакосах, гаворыцца, касой касець, калі горача было вельмі, вады не было, трэба напіцца. Шукалі крынічкі, знойдзеш крынічку, як нап'ешся? Трэба стаць на калені, каб зачарпнуць. Таксама трэба стаць на калені перад канфесіяналам, перад святаром. Не перад святаром як чалавекам, але перад святаром, які дзейнічае ад імя Jesúsa Христа, каб стаць на калені перад гэтай крыніцай Божай міласэрнасці, сімвалам якой з'яўляецца менавіта святы Піо. І няхай ён нас, яго прыклад, яго служэнне вядзе па нашым жыцці, і няхай привядзе ў радасць вечнага шчасця ў небе. Дзякуй яшчэ раз усім, калі Бог дазволіць, то до новых спатканняў. Дзякую. Прыміце благословенне. Пан з вами. Нехай імя Пана будзе благословлено. Допомога наша в імені Пана. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амин. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо. Святий Отець,